Вітаю вас, дарагія сябры, і дзякую за тое, што вы выявілі цікаўнасць да гэтай вельмі важнай падзеі ў гісторыі Беларусі да 25 жніўня 91 года, дня абвяшчэння незалежнасці Беларусі. Мы жывем у такі час, калі, можа быць, не на гэтулькі важная рэчаіснасць, не на гэтулькі важны факт, колькі важны то, як гэты факт інтэрпрэтуецца. Гэтым карыстаюцца недобрасумленныя людзі і вельмі часта ўсё ставяць, як кажуць, з ног на галаву і ствараюць проста скажонае ўяўленне пра гістарычныя падзеі. Гэта датычна ў цэлым гісторыі Беларусі, калі паглядзець на у далёкую рэтраспектыву стагоддзя, але это таксама датычна і да тых падзей, якія, у всялякім разе, сярэдняе пакаленне заспела, старэйшае добра памятае, а маладое, здавалася б, павінна даволі лёгка знайсці інфармацыю і пачытаць, як было насамрэч. Але вось не часта маладыя гэтым карыстаюцца, а старэйшыя сярод тых, хто несумленны, скажем гэтак, карыстаюцца вось гэтым фактам, што проста хтосьці лянуецца паглядзець, як было насамрэч. Вакол здабыцця незалежнасці існуе, я вось так назіраю ўжо многія гады, адзін міф, пра які я пазней больш падрабязна скажу, як яго ацэньваю, зараз проста назову. Беларусам незалежнасць упала з неба. Даволі шмат, я думаю, што вы сустракалі такіх выказванняў. Праўда, апошні час гэта трансфармавалася ў выраз, што незалежнасць адбывалася па волі боскай. З гэтым, конечно, не паспрачаешся, бо ўсё ў нашым жыцці адбываецца па волі боскай, але ўсё ж такі Гасподзь рэалізуе сваю волю праз чалавека. І паколькі сам Гасподзь матэрыяльных сведчанняў сваёй дзейнасці не пакідае, дык чалавек все ж такі сведчанні такія пакідае. У тым ліку і дакументы. Вось у мяне ёсць такая папка у маім архіве, іх прыблізна такіх папак, я не ведаю, можа пад сотню. Тут напісана 1991 год, жнівень. Сюды я сабраў асноўную частку, не все, але асноўную частку дакументаў, якія кранаюць вось гэтыя некалькі дзён у жніўні перад сесіяй незалежнасці і падчас сесіі незалежнасці. Я памятаю, я ввогуле все гэтыя гады, калі працаваў у Верховным Савеце, можа быць, па нейкай журналісцкай такой звычцы, у тым ліку па абавязку, як каардынатар, я адказваў за сувязі з прэсай і вёў нейкія пратаколы, збіраў дакументы. Мне калегі, правда, скажу, што Зенон Станіславович такога не казаў, але калегі казалі, што ты як харёк, ці там хто-то, як бабёр, все цягнеш, дзе ты это садіць гэта ты будзеш. А вот аказалася, што карысна. Яшчэ ў сярэдзіне жніўня 91 года ні пра якое абвяшчэнне незалежнасці кіраўніцтва Верховнага Савета не думала. Яно не думала і ў першы дзень адкрыцця сесіі, пра гэта крыху пазней. І вось перада мной адзін вельмі такі цікавы дакумент, дакладней копія. Гэта неяк я зайшоў у сакратарыят Верховнага Савета, бачу такі дакумент і прашу дзяўчат у машынапісным бюро, а там стаяла, як он тады называўся, ксеркс. Кажу, дзяўчата, можете мне зрабіць копію? У мяне былі добрыя адносіны з дзяўчатамі, так сказаць, з машбюро я не карыстаўся ніколі ў жыцці, там асаблівым поспехам у прыгожай паловы, але вось стараўся падтрымліваць, так сказаць, добрыя адносіны. Кажуць, добра, мы табе зробім. І яны зрабілі. Вось гэты зварот, я яго прачытаю, старшыні Верховнага Савета БССР таварышу Дементьею М.И. Паважаны Миколай Иванович, прошу командировать меня у США
у жніўні-верасні 91 года тэрмінам на 6 дзён. Мэта даклад у Аргонскай нацыянальнай лабараторыі ядзерных даследаванняў ЗША, Чарнобыль і Беларусь. Дадатак запрашэння Станіслав Шушкевіч. Рэзалюцыя згодзін Мікалай Дзементій. Па-беларуску Дзементій напісаў. То бок, Шушкевіч рыхтаваўся паехаць, выступаць на гэтай канферэнцыі. Акурат это быў бы канец жніўня. Тут я ніякага папрока яму не кажу, чаму не з'ездзіць, не выступіць, так сказать. Больш тэма важная, Чарнобыль. А вось яшчэ адзін документ. Товарищу Наумчику С.И. Направляю текст проекта договора о Союзе суверенных государств, завизированный руководителями полномочных делегаций республики 23 июля 1991 года в Новоогарево. Предлагается открыть договор для подписания государственными полномочными делегациями 20 августа 1991 года. Дементей. Постанова додаецца. Все депутаты, не только я, атрымалі такое, то бок яны рыхтаваліся да гэтага. А потым, як вы ведаеце, здарыўся путч. І вось сярод маіх документаў таксама вось гэта арыгінал таго зварота да беларускага народа, заяву, якую мы, як толькі абвясцілі 19 жніўня пра пераварот, пачалі пісаць. Вось гэтыя лісткі, гэта я бачу почерк Лявона Баршэвскага, потым занеслі мы тут у Машбюро, гэта таксама дзяўчата нам раздрукавалі, і далі ў якасці улётак. Што адбывалася на плошчы все 3 дні людзі на заклік БНФ збіраліся. Гэта міф, што ў Беларусі не выйшлі, у Беларусі выходзілі. У Менску, калі вы паглядзіце па прапарцыйных суадносінах колькасці насельніцтва, скажем, колькі выйшла ў Менску прапорцыі да агульнай колькасці насельніцтва, і параўнаеце з Масквой, дык у першы дзень у Менску нават выйшла больш, чым выходзіла у Маскве. Гэта рэальная статыстыка. Так, дзе тут у мяне быў? Вось он. А вось гэта я вёў запісы з таго прэзідыума Верховнага Савета 20 жніўня, 19 жніўня, калі мы пайшлі і прымушалі прэзідыум Верховнага Савета асудзіць ГКЧП, значыць, а яны гэтага не хацелі. Вось Заблоцкі, стыдзіцесь, мусіла быць сумленне. Гаркун спакойна. Гаркун это был першы сакратар райкома партыі, старшыня аграрнай камісіі. Тым не менш, нам удалося склікаць гэтую сесію. Вось гэтая заява. Дэпутат, калі праваліўся путч, наша заява, вось подпісы пад ёй. Заява з патрабаваннем склікаць нечарговую сесію Верховнага Савета. І першым пунктам там было аб старшыні Верховнага Савета, патрабавалі яго на адстаўкі, аб пераабранні асобных членаў прэзідыума, значыць, і аб абвяшчэнні незалежнасці Беларусі. Вось гэты момант абвяшчэння незалежнасці Беларусі намі ў той час фармуляваўся у якасці, фармулёўка была такая: аб наданні дэкларацыі аб суверэнітэце статусу канстытуцыйнай сілы. І тут я хочу взять яшчэ адзін документ, вярнуцца на 3 месяца назад. Вось передо мной, он по-русски зачитаю: обращение собрания представителей трудовых коллективов промышленных предприятий города Витебска 23 мая 1991 года. Это вот калі гавораць, што красавіцкі страйк 91 года не адыграў істотнай ролі, дык вот я тлумачу. Пасля гэтага страйка, дзе рэй вялі Сергей Антончык, іншыя актывісты і лідары БНФ, яны фактычна ўзначалі рабочы рух, былі прынятыя некаторыя дакументы, і вось у тым ліку вось гэты зварот собрания представителей трудовых коллективов города Витебска, где номером 1 написано: принять
придать декларации о суверенитете Белоруссии конституционный характер, а работу над союзным договором и его подписание вести в полном соответствии с декларацией. Головне – надать декларации статус конституционного закона. Як ви думаєте, хто підписав? Представники страйкаму, керівники суполок БНФ на этих предприятиях? А вот зовсім не. Тут раз, два, три, четыре, пять самых буйных предприятий, таких бюджетоутворных предприятий города Витебска. Так, тут есть подписи старшини страйкамов, подписи представника официального профсоюза, але и генеральных директоров. Генеральный директор по Витебскому станкостроительному заводу имени Кирова Дронь, председатель Совета арендного предприятия завода заточных станков Киселев, директор Витебского станкостроительного завода Фролов, генеральный директор ПО «Витязь», это телевизионный завод, Бобров, генеральный директор ПО «Монолит», самое буйное такое военное предприятие, Негрей. Это подписывают у тым ліку кіраўнікі буйнейших витебских заводов с патрабаваннем обвясціць незалежнасць Беларусі. Не філолагі там, гісторыкі, ці там хто яшчэ з БНФ, як гэта імкнуліся прадставіць, а вось такія, ну як называлі іх, крепкія хозяйственники. О, вось яшчэ адзін цікавы документ, он пазней, але я не могу яго не зачитать. Это перед Вискулями Станислав Шушкевич, Станислав Станиславович, старшина Верховного Совета, перший и апошні раз у житті, и за все, кольки, за 6 годов, амаль что, да, існавання оппозиции БНФ в Верховном Совете, пришел на поседжение оппозиции БНФ, у наш 363 покой. И что он казал? Ну, я мог бы это все прочитать, я в своей книзе 91-х это цитую, але вот тут так. Не лечите меня дурнем, я не буду становиться под ваши штандары. У нас разные погляды на свободу и демократию. И гэтак далей, Ельцин нам нафты не даст. И вот, я ездил и буду ездить у Новоогарова. Это значит подписывать союзный договор. Мы его запросили перед Вискулями, патлумачыць, что ну, справа пахне керосином, когда он збираецца зноў, так сказать, плясаць под дудку там ужо Ельцина ці Горбачова, то справа скончыцца дрэнна. Ён сапраўды не збіраўся, трэба аддаць належна, Шушкевич не збіраўся падпісваць. Але там ён зарыентаваўся і все ж таки гэтае беларускае пагадненне падпісаў. Перад гэтым ён быў за союз. Это вот оригинал документа, я вел протокол, это не стенограмма, але я старался вельми хутка записывать, что там отбывалось. О, нават тут 4 сторонки. Так, ну, але вернемся до жнівня, тут просто не зусім хронологично на мне лежать. Вернемся до жнівня 91 года. И вот мы собрали подписи депутатов, запатрабовали от Дементея президиума Верховного Совета, каб скликали сессию, надзвычайную сессию, и запатрабовали прамога телеэфиру. И увечары 23 жнівня Пазняк, Заблоцкий, Голубев и я атрымали прамы телеэфир. Это был первый, апошні раз, калі прамы телеэфир нам дали одразу. До гэтага, ну вот мне, як адказанаму за вот гэтыя сувязі з прэсай у апозіцыі, даводзілася просто, ну тыднямі просто. Это были такие вельмі цяжкія перамовы са старшынём Дзяржтэлерадыё, потым з міністрам інфармацыі, калі міністэрства было ўтворанае. Ну и мы там выступили и рассказали, кто як себя паводзіў падчас путча, и абгрунтавалі, чаму мы павінны сабраць вось на гэтую сессию, и что трэба прыняць нарэшце незалежнасць. И вось тут у мяне нейкія запісы по ходу, что рабіў почерк, тут звонки ішлі ў студыю, и потым гэтую паперку взял Пазняк и мне написал, значит, бо я был вядучы, вось не забудь про площу 24 жнівня. Там уже заставалось литерально 30 секунд гэтага эфиру, каб я нагадал. Я нагадал, что мы закликаем всех, кто глядзіць наш эфир, асабліва жыхароў Менска,
завтра раніцай прыйсці на плошчу перад домам урада, каб падтрымаць нас, дэпутатаў апазіцыі БНФ, у змаганні супраць камуністаў і за незалежнасць. 24 жніўня мы сабраліся. Як вы думаеце, колькі пытанняў унес Прэзідыум Верховнага Савета на сесію? Вуснамі Станіслава Станіславовича Шушкевіча, першага намесніка старшыні, Прэзідыум вынес два пытанні. Першае аб бягучым моманце і другое аб праекце саюзнага дагавора. Мы ж, апозіцыя БНФ, зрабілі больш 20 законапраектаў. Я калі і кніжку пісаў пра 91 год, я не мог некаторыя моманты гэтых 2-3 дзён, 22-го, 23-го, там 21-го узгадаць, бо яны ў мяне ноч перамяшалася з днём. Мы сапраўды сидзелі ў гэтым нашым 363 пакоі, ад'язджалі, конечно, там пераначаваць, але гэта просто, нейкая была такая шалёная праца, это патрабавала вельмі таких, псіхафізічных, фізічных таксама, бо спалі, у прынцыпе, мала такога напружання, і мы падрыхтавалі больш 20 законапраектаў. Некаторыя, правда, у нас былі падрыхтаваныя нават пісьмова да гэтага, некаторыя мы трымалі ў галаве, іх трэба было просто адшліфаваць, так сказаць, таким мозговым штурмам пад тую сітуацыю, якая стваралася, і мы вынеслі спачатку папярэдне зварот Пазняка з рэзалюцыі Дементея з просьбай уключыць у павестку дня пытанні, у тым ліку аб наданні канстытуцыйнага статусу дэкларацыі аб суверэнітэце Беларусі, і мы зрабілі так, што на сесію гэтыя дэпутаты атрымалі все гэтыя законапраекты. Я думаю, что Зенон Станіславович і Юрась Беленькі, якія тут выступалі, ці выступяць перада мной, не ведаю, якая будзе паслядоўнасць, яны, відаць, больш падрабязна раскажуць пра сесію. Я просто паколькі, каб ужо на ваших вачах развеиваць гэтыя міфы, буду вам документы показываць некаторыя. Так мы зрабілі і вынеслі гэта на сесію. І жа зноў той міф, што Шушкевіч змагаўся за незалежнасць. Шушкевіч Станіслав Станіславович ад імя Прэзідыума Верховнага Савета на сесіі незалежнасці першы дзень 24 жніўня 91 года даказваў, што наданне дэкларацыі аб суверэнітэце проста не патрэбна, калі так, каротка сказаць. І нереальна, і непатрэбна. І калі вы пачытаеце гэтую кніжку, што Пазняк выдаў, стэнаграмы, каментары, сесія незалежнасці, вы просто ў гэтым пераканаецеся. 2 дні ішло змаганне, 2 дні людзі, якія пачулі наш заклік, і заклік, што прагучаў па тэлебачанні і ў лістоўках, інтэрнэту тады не было, між іншым. Уявіце сабе, жылі без інтэрнэту. Неяк жылі, выжылі, так? Інтэрнэту не было, але улёткі нейкі распаўсюджвалі. Конечно, гэта тое, што нам удалося эфір выбіць, таксама адыграла ролю. Стаялі людзі на плошчы, падтрымлівалі. Агулам было недзе каля... Людзі прыходзілі, сыходзілі, я так лічу, што недзе каля 30-35 тысяч чалавек. Просто патрабавалі спыніць дзейнасць кампартыі, патрабавалі незалежнасці. Гэта, конечно, адыграла ролю тое, што 24-го Украіна прыняла незалежнасць, што Гарбачоў пад ціскам Ельцына падпісаў закон аб спыненні дзейнасці КПСС. І быў той пераломны момант, калі, як кажуць, зоркі сышліся, калі аб'ектыўныя прычыны супалі з суб'ектыўнымі. Калі мы кажам аб'ектыўныя, мы маем на ўвазе такія гістарычныя працэсы, якія рухаюць масы, рухае сама гісторыя, а суб'ектыўныя, калі асоба
мае значэнне ў гісторыі. Вось у самы такі напружаны крытычны момант увечары перад самім галасаваннем, а сітуацыя была, нават Шушкевіч, вот, я прапусціў вельмі важны момант, калі мы сагналі Малафеева з трыбуны, але я думаю, што мае калегі ўжо расказалі пра гэта. І пасля Малафеев быў першы сакратар ЦК КПБ. Это вот пасада, якую раней Машэраў займаў, там Слінькоў, Сакалоў, бог і воінскі начальнік. Это было все роўна, як бы, вот, ну, уявіце сабе, всенародны сходы, тут вырываецца група 20 дэпутатаў і зганяе Лукашэнку з трыбуны, і Лукашенко, як пабіты сабака, ідзе, ну, прабачце за параўнанне, сам люблю сабаку, мяне сабака, але, ну, такое в галаву прыйшло. Ну, словом, ён ідзе, панырыўшы галаву, все. Гэта канец тэмы. Палітычна гэта смерць на вачах твоих же, так сказать, вассалаў. Вот это вот адбылося з Малафеевым. У іх быў просто псіхалагічны шок. Дементей не вынесла душа паэта, і ён пасля гэтага абвясціў перапынак і праз паўгадзіны падаў в адстаўку. Сесію далей ужо вёў Шушкевіч, трэба сказаць, аддаць належнае, в цэлым вёў добра. Так вот, ён нават перад галасаваннем сказаў, што я баюся, што тут па колькасці дэпутатаў мы не прымем рашэнне пра наданне дэкларацыі статусу канстытуцыйнай сілы, бо просто, ну, не хопіць нам галасоў. Сапраўды, вот, ну, адчуваеш, калі вот, па настроі зале, адчувалася гэта, калі пройдзе пытанне, калі не пройдзе. Вот тут было, як кажуць, 50 на 50. Я б нават сказаў, што я вот думаў, што не пройдзе. Вот, шчыра кажучы, я думаў, што не пройдзе. І вот тады я шмат расказваю і пісаў пра гэты эпізод, встаў пазняк, падышоў да мікрафона. І вот гэта была тая прамова, якая адбывалася ў абсалютнай цішыні, у поўнай цішыні. І ён гаварыў абсалютна не тое, чаго ад яго чакалі. Все чакалі, што ён, як многія іншыя, будзе хваліць, аддаваць там, пець асану Ельцыну, які перамог ГКЧПістаў, там і гэтак далей, бэсціць камуністаў. Пазняк сказаў, што вы не думаеце, што калі зараз там Ельцын перамог Гарбачова, дык будзе дэмакратыя і будзе лёгка. Нічога не будзе. Ельцын чалавек-танк. Ён будзе давіць магутна і раздавіць усіх. Ён будзе праводзіць свае імперскія інтарэсы тут. Ну, можа быць, калі б Пазняк рыхтаваўся да гэтай прамовы, ён бы, можа быць, фразу імперскія інтарэсы не казаў, бо для іх якраз такі, для гэтай большасці нашых дэпутатаў, імперскія інтарэсы яны былі каштоўнымі. Але выступ быў экспромтам, і гэта прайшло. Это, так сказать, тут галоўнае, што яму ўдалося спалохаць іх, і ён сказаў, што ён не бэсціў камуністаў, як ад яго чакалі. Ён сказаў, што мы тут все беларусы, нам зараз, у нас гістарычны шанец, мы павінны самі, якіх мы бы там поглядаў не прытрымліваліся палітычных, быць гаспадарамі на сваёй зямлі. Я вас прашу, давайте не страцім гэты шанс. Я, конечно, вельмі так спрашчаю. Таксама можна пачытаць у маёй кніжцы 91, я цалкам там цытую і ў сесіі незалежнасці. І тады выступіў Кебіч і сказаў, што я падтрымліваю все тое, што сказаў Зенон Станіславіч, больш за тое. Зараз я меў размову з адным з кіраўнікоў Расійскай Федэрацыі. Цяжкія людзі, ні пра што з імі, пра штосьці з імі дамовіцца будзе вельмі цяжка. І адбылося галасаванне, і большасць прагаласавала, канстытуцыйная большасць прагаласавала за наданне дэкларацыі статусу канстытуцыйнай сілы. І вось я взяў у доме друку газету «Звязда». Вось гэтая чырвоная, это азначае, што гэты нумар взяты з друкарні. Ён яшчэ не паступаў нікуды, ні ў кіоскі, ні падпісчыкаў. Это вот, ну, некалькі было экземпляраў. Беларусь незалежная. Беларусь незалежная. Вось яшчэ што. Ужо, ну, прабачце. Вот цікавы дакумент.
Гэта на наступны дзень 26, а прыпынілі дзейнасць КПБ КПСС. На наступны дзень Валік Голубеў, Сергей Антончык, я пайшлі ў будынак ЦК, які мусіў быць апячатаны, паглядзець, і нам сказаў міліцыянер, што вот там на 5-м паверсе у кабінеце першага сакратара ЦК, это былы машэровскі кабінет, так сказаць. Ну, які машэровскі, это яшчэ там Мазуров сидзеў, это вот каля таго кабінета Якуб Колыш чакаў 12 гадзінаў з лістом абароны беларускай мовы, не дачакаўся прома першага сакратара, вярнуўся дамоў і памёр, сэрца не вытрымала. Мы падымаемся на гэты 5-й паверх, заходзім в гэты кабінет, і тое, што мы пабачылі, вот склалі акт. Акт сёння 26.08.91 нами, народнымі дэпутатамі БССР С. Навумчыкам, Б. Голубевым і С. Антончыкам у кабінеце першага сакратара ЦК КПБ, цяпер прыпынены, засведчана, што ў ім у 17:00 знаходзіліся грамадзяне Малафеев, это першы сакратар ЦК, Зеляндовскі, сакратар ЦК, Кухарчук, Савастенко, працавалі над зваротам. Тэлефоны адзін урадавай сувязі працавалі, народныя дэпутаты. Я памятаю, што яшчэ Малафеев абурыўся, як што мы не маем права падрыхтаваць, так сказать, зварот да наших аднапартыйцаў. Мы кажам, чаму не маеце? Любыя грамадзяне, вот, калі ласка, сквер насупраць, там лавачкі, можаце на Свіслач пайсці, там віна бутэльку взяць, сесці, без пытанняў, але не в гэтым кабінеце, он зараз не ваш. Компартии нема, все, забудьте. Да, ну, так, ведаете, у меня тут целая просто папка вот всех этих документов. Я мог бы вам просто годинами это показывать, але, я разумею, что не буду вас стомлять. Я только вот что хочу сказать, что, в принципе, вот то, что я зараз вам показал, и Пазняки, я, и іншыя некоторые депутаты, мы про это казали, штосьці мы публиковали, штосьці мы яшчэ надрукуем. Але ў прынцыпе асноўная канва падзеяў, яна вядомая. І калі я сёння чую там ад 20гадовага хлопца ці дзяўчыны, што беларусам звалілася з неба незалежнасць, і гэта я магу зразумець. Ім не было дзе знайсці інфармацыю, хаця што значыць не было. Некалькі клікаў в інтэрнэце, это ж не 70-е гады, так, калі інтэрнэта не было, ці 80-е. Некалькі клікаў в інтэрнэце і чытай абсалютную інфармацыю. Але калі так гавораць журналісты, палітыкі, пісьменнікі, палітолагі, каментатары, я прыходжу да высновы, што гэта не выпадкова. Гэта не выпадкова, это імкненне сцерці сапраўдную гісторыю з народнай памяці, паказаць, што беларусы ні на што не здольныя, паказаць, што все, што яны атрымалі, у тым ліку і незалежнасць, гэта з Масквы, таму пра незалежнасць гавораць у кантэксце Віскулёў, хаця Віскулі ўсяго толькі паставілі кропку в існаванні імперыі. Беларусь уже была незалежная з 25 жніўня. Існаваў фармальна Савецкі Саюз. Я не прыменшваю значнасць пагаднення, але незалежнасць была здабыта 25 жніўня. І гэта, конечно, даволі подлы ўчынак. Але мы ведаем, што так ці інакш, правда пераможа. Вот як казаў Васіль Владимирович Быкаў, правда пераможа. Таму віншую вас, прабачце, што, можа быць, задоўга, гаварыў, шкадую, што не жыўцом, там сярод вас прысутнічаю. Всяго вам добрага, жыве Беларусь!